Букаландыя, дзівосная краіна, якая любіць хавацца на дрэве, дзе яе пачатак, а дзе канец, не ведаю. У Букаландыі ёсць ліфты і гнёзды на вершалінах, стаяць дамкі на вуліцах галінах. Букаландыя, ці лета, ці зіма, ці яна ёсць, ці яе няма, ці гэта сон, ці гэта ява, даведацца цікава. Букаландыя, другая серыя. Свін-турысты. Чурчыць, а ліцца не хоча. Гэй, вада, ты тут? Вада. Не трэба так сігналіць, Зэмбуль, я б і гэтак табе адчыніў. Ты гэта чуў, Бульбер? Бачыў? Ці гэта напад? Я не ведаю, што гэта. Я больш гэтага не вытрымаю. Цяжка дыхаць, уся трасуся, і вушы мяне пухнуць. Мушу табе сказаць, Зэмбуля, што няма вады. Я хацеў памыцца, а тут нічога. Падставіў лапы і... Пра ваду я сама даведалася, Бульбер. Дагэтуль яшчэ хапіла, а ніжэй ўжо не. Табе, Зэмбуля, хоць на палову ўдалося памыцца. Мне дасталося толькі цурчэнне такое... А потым я не змог памыць нават і адной лапы. Oh!
дарацца вядзёрак, разнастайныя парады. Дарацца няма. Пачакай вядзёрку. Пачакай вядзёрак. Асістэнткі тэш няма. Асістэнткі таксама няма. Але воды, але вады таксама няма. Адсутнасць вады азначае, што вады няма. А гэта азначае, што вада ці з'явіцца, ці не. Калі з'явіцца, дык будзе, пакуль не скончыцца. А калі не з'явіцца, дык яе і не будзе. Хто гэта? Што за страшныя істоты? Я думаю, гэта свін-турысты. Свін-турысты? Гэта значыць, што? Што гэта турысты, але не выхаваныя. Я ведаю, што трэба рабіць. Трэба іх ветліва папрасіць. Каб аддалі нашую ваду і каб адсюль пайшлі. Каб не шумелі і не дымілі. А хто іх папросіць? Бульбар. Ён найбуйнейшы. Ой.
Зембуля. Пожар, пожар, авой, авой, горить. Може заліть їх як слід водою, тоді я не з'їдуть. А де взять воду? А що з киваком? Ударився головою. Гэта для води. Кивак мало говорить, але думать, майстер. Іду у заклад, я і сам би гэта зараз придумав. Я і забыв про тую сетку. А яна не занадто дзіравая. Як ви хочете у ёй принести воду? Яна ж выльется. Булібер, ты сапраўды подумав, что мы хочем носить воду сеткой? Я подумал, ну, трошки можно принести, змочить я ей вытеснуть. Это сетка для хмарау, Бульбер. А, для хмарау. Я не ведал. Той, кто отправился до Вуля, научил нас ловить хмары. Але мы не дамо рады. Мы уже спробовали. А той, кто отправился до Вуля, отправился до Вуля. Бульбер такий великий, он сможет зловить хмару. Бульбер у самый раз. Ура, хмара, ура! Тепер треба притягнуть яе до букалады. Приберем сметь, покуль я не спать.
Только осторожно, прошу тебя, не дрожни. Только осторожно, не дрожните, а то на соболье, а может и трахни перуном. С хмарами ничего николи неведомо. Зараз почни злиться, лепей схаваемся, бульбар, с хмарами. Жартовать нельга. Елизар, хучей, зараз почне лить. Елизар, ховайся. Мы зловили хмару, дождь, зали обшары. Скажите яму, каб схаваўся. Мы зловили хмару, дождь, зали обшары. Я ж казал, с ними нельга жартовать, нават маленькая хмарка можа грымнуть. Свинтуристы, свинтуристы, не кидайте смети и до дому едьте. Застанется лес у нас чистым, як и был до вас. Бер, ты не закрутил крана. Почакай, вода. Почакай. Коли не хочешь стать звычайной лужиной.
тихим-тихим кроком. Месяц иде по небе. Охутанная моцным змроком, Букаландия спить на древе. На галинках сребное листье, Букаландия сненнями полная. Може, и вам приснится, колыханка моя, шаровная. На колыньях сребрное листье. Букаландия, Букаландия, сен западал. Може вам все также пришли. Колысанка, колысанка, Элизада.